Прывітанне, я Лявон Вольскі, беларускі музыка. Я маю зараз некалькі канцэртаў, акустычных канцэртаў, просто я і гітара ў Злучаных Штатах, і вось бачу, што вельмі шмат беларускага народу, які знаёмяцца на канцэртах толькі чамусьці. Чамусьці яны ў сваім звычайным жыцці вельмі раз'яднаны і знаходзяцца все паасобку. Трэба мяняць эту сітуацыю. Давайте єднатися на концертах, давайте єднатися просто так. Всего найлепшого. Лявон Вольскі, Нью-Йорк. Паездзіўшы па розных гарадах Еўропы і вось зараз, будучы ў Злучаных Штатах, я зразумеў, што беларусы, на жаль, на ўсіх гэтых тэрыторыях замежных, як і на нашай тэрыторыі, на жаль, таксама беларускай, вельмі раз'яднаныя. Я вас прашу, беларусы ўсіх краінаў, яднайцеся. Мы одна нацыя, мы один народ. Нам трэба быць разам, і тады мы пераможам. Дякую вам усім. До наступных сустрэчаў. Жыве!